браму скарбаў сваіх адчыняю. Падходжу і так, падходжу і гэтак, пасяджу, адсапуся і зноў адчыняю, псую сабе гумар. Цяжкаватая брама, панурая вельмі, завесы на ёй паржавелі, замок папсаваўся, ключ у замку не хоча круціцца, замардавала мяне. Яшчэ не надышоў жудасны 1937. У жыцці Максіма Гарэцкага яшчэ шмат чаго не адбылося. Пакуль няма ні даносу калегі-настаўніка, ні апошняга арышту. І пра тое, што яго жыццё абарве расстрэл у Вязьме, пісьменнік таксама не ведае. Не ведае, але адчувае. Пара падвесці вынікі жыцця, правесці парад дасягненняў, зрабіць падлік набыткаў. Адчыніся ж ты, брама, нарэшце, іржа цябе ела, не з'ела, і замок можна паладзіць, і ключ падабраць. О мой край, о мой шлях, пагляджу я нерамантычнымі вачыма, вялікая пустэча стаіць мне ўваччу, там пушча, там гай, там бор, там хмызняк, там балота з рэдкім лесам, там сыпучы пясок. Вось стужка вадзяная, вось голы плех, вось шэрстка нівы і травы, вось кучкі, хаткі. Радзіма пісьменніка – малая багацькаўка, невялікая вёсачка на Мсціслаўшчыне. Вось бацькоўская хата, простая, саламянай страхой. Такі хат было безліч па ўсёй Беларусі, а сярод жыхароў Беларусі хапала людзей хоць чымсьці падобных на гаспадароў гэтай хаты – Івана Кузьміча і Ефрасінію Міхайлаўну Гарэцкіх, бацькоў будучага пісьменніка. Хапала шчырых працаўнікоў, людзей душэвна прывабных і не пазбаўленых таленту, ды нібыта пакараных за нешта беднасцю, неўпарадкаванасцю побыту, шматгадовай цемрай. Юнак Максім Гарэцкі рана зразумеў, каб выбрацца з гэтага становішча, патрэбна вучыцца, развіваць разумовыя здольнасці. Аднак, нават узняўшыся над асяроддзем, малады літаратар не парывае сувязі з народам і з вёскай. Невыпадковы герой яго першых твораў – інтэлігенты ў першым пакаленні, прымакі ў панстве і пасынкі вёскі, якія бачаць гэтую цемру, бачаць пасіўнасць і абыякавасць родных і суседзяў, шчыра хочуць дапамагчы, ды не знаходзяць паразумення ў тых, пра каго клапоцяцца. Гарматы грукаюць, агонь, перапалка, галасы стогнуць. Смертаносная колейка ў руках зверападобных, але двуногіх істот з самым важкім камком у чарапочку. Лес ад колейка, лес ад чарапочкаў, вал на вал. Мора падарожнікаў хвалюецца, б'ецца, плешча, разліваецца. І скрыўленыя на бок санкі ў крыві. Рот вечна смяецца, мёртвы, скручанае цела. І яшчэ такі, і яшчэ, няўзнак на баку з падвернутымі рукамі, з падкорчанымі нагамі, ракам ніц, трупы падарожнікаў. Раптоўна, змяняючы жыццё маладога пісьменніка Гарэцкага і шляхі яго творчасці, успыхвае Першая сусветная вайна. На яе вольнапісаны салдат-артылерыст, удзельнік многіх баёў, герой баталій пад Аленбургам, таксама глядзіць нерамантычнымі вачыма. У яго апавяданнях, у запісках Лявона Задумы «Вайна» гэта стогны раненых і грухат кананады, агонь і дым, перапоўненыя шпіталі і залітыя вадой акопы.
пакуты фізічныя і душэўныя на фронце і ў прыфрантавой паласе. Тут роспач мяжуе з гераізмам, ходзіць побач страх і пачуццё абавязку. Ні кроплі лжывага пафасу, выключная праўдзівасць, глыбокая ўдумлівасць і вера ў чалавека. Дзякуючы гэтаму ваенная проза Гарэцкага стала ў адзін шэраг з творамі сусветных класікаў, такіх як Рэмарк і Барбюс. І троху патроху узнімаецца глухі гоман і тупат агромністай грамады людзей. Нехта, як шалёны, з вялікай злосцю галосіць: адвеку мы спалі. Нехта, як непрытомны, ад вялікага імпэту падпявае і нас разбудзілі. Гукі ўсё дужэюць, дужэюць, і раптам разлягаецца песня. Кастрычнік 1917-го Гарэцкі сустрэў у Смаленску. Тут ён знаходзіўся і тады, калі было абвешчана аб утварэнні БССР. Пісьменніка перапаўняе надзея, што Беларусь урэшце зойме сваё пачэснае месца між іншых краін і народаў. І так хочацца паспрыяць гэтаму уласнай працай. Адзін за адным з'яўляюцца ў друку артыкулы Гарэцкага. Скончана і апублікавана аповесць «Ціхая плынь». Сумесна з братам Гаўрылам Максім Гарэцкі складае руска-беларускі слоўнік. Дарагі таварышу, пішу табе з Вільні, з той Вільні, адкуль свяціла магутным святлом наша старадаўняя культура, і адкуль цяпер расцякаюцца па краіне жывыя струменьчыкі вызвалення. Так казаў пра гэты горад герой Гарэцкага Лявон Задума. Жаданне працягваць служэнне беларускай справе прыводзіць сюды пісьменніка на пачатку 1919 года. Праз пару месяцаў у горад уваходзяць польскія войскі. Аднак, нягледзячы на змену палітычных абставін, Гарэцкі шмат зрабіў за 4 гады ў Вільні, як асветнік, як выдавец, як пісьменнік. Тут ён працуе ў беларускай гімназіі, рэдагуе часопісы на роднай мове. Тут напісана гісторыя беларускай літаратуры і шэраг мастацкіх твораў. Урэшце, тут адбылася сустрэча з маладой настаўніцай Леанілай Чарняўскай. Да яе Максім Гарэцкі спяшаўся з букетам у руках, незважаючы на страляніну на віленскіх вуліцах, з ёй звязаў усё сваё жыццё. На першы погляд, звычайная чыстая паперка. Але, прыгледзеўшыся, можна заўважыць словы, надрапаныя нейкім вострым прадметам. Гэта запіска, якую Максім Гарэцкі паслаў з турэмнай камеры ў Лукішках Леаніле Устінаўне і дзецям Галі і Лёню у канцы студзеня 1922 года. Змова з мэтаю перавароту, садзейнічанне камуністычнай рабоце, дзейнасць, скіраваная на абвастрэнне міжнародных зносін. Гэта яшчэ не ўсе абвінавачванні, якія атрымаў Гарэцкі ад польскай улады. Пасля зняволення ў Лукішках ён быў ганебна выкінуты ў нейтральны пас паміж польскім і літоўскім фронтам. Палякі выразна дэманструюць: пісьменнік-беларус ім тут не патрэбен. У канцы 1923 года Максім Гарэцкі пераязджае ў савецкую Беларусь. 6 гадоў, пражытых у БССР, сталі вельмі плённымі для яго. Ён нястомна працуе на ніве асветы, у БДУ, Інбелкульце, сельскагаспадарчай акадэміі ў Горках. Уваходзіць у лік знатных празаікаў, аўтарытэтных літаратурных крытыкаў, спрабуе сябе як перакладчык. Яго творы друкуюцца, выклікаюць увагу, высока ацэньваюцца. У сучаснікаў усё менш сумненняў, што Гарэцкі выключная з'ява ў беларускай літаратуры.
Мы ўжо не кажам тут аб значэнні Гарэцкага як першага пісьменніка выключна празаіка ў нашай літаратуры, як першага стварыцеля вялікіх рэчаў у гэтай літаратуры. Мы не можам маўчаць пра значэнне Гарэцкага як выяўляльніка пануючага тыпу эпохі беларускага адраджэння, якое адно дае права яму на пачэснае месца ў гісторыі літаратуры гэтай эпохі. Антон Адамович. Гарэцкі сам перажывае незвычайны ўздым. Ад таго, што зроблена, ад таго, што яшчэ належыць зрабіць, і ад таго, якія магчымасці для гэтага адкрываюцца. Аднак адначасовы пісьменнік заўважае, далёка не ўсе змены, што адбываюцца ў савецкай Беларусі, адпавядаюць яго спадзяванням. З'яўляецца адчуванне задушлівасці атмасферы, на змену якому ідуць жудасць і жах. Па краіне крочаць рэпрэсіі. Дымы дымяць па даліне, многа вёсак гарыць, страшныя клубкі агнявыя з вёскі на вёску пералятаюць. Дзіўна і страшна мне стала. 15 ліпеня 1930 года Максім Гарэцкі вяртаецца з крымскага адпачынку, спяшаецца на дзень нараджэння Лёні. У Мінску ўжо ідуць арышты ворагаў народа, членаў выдуманага Саюза вызвалення Беларусі. Праз 3 дні пасля вяртання пісьменніка у яго кватэру завіталі службоўцы з дзяржаўнага палітычнага ўпраўлення. І прыляцеў агонь да самага жытла майго. Загарэлася пунь каля дому, гукаў я семядолю сваю і парасткаў сваіх. Дарагія рэчы хапаць, дарагія рэчы вынасіць. І страшныя думкі былі ў мяне ў галаве, што ўсё загарыцца, задыміцца, і дым задушыць усё жывое. Добры дзень, мама, Лёля і дзеці. Усё ваша атрымаў, вельмі дзякую. Хлеба прысылайце яшчэ меней, а то застанецца. Яблык так многа не трэба. Наогул я сыт, думайце пра сябе. Прышлі, Лёля, яшчэ троху рэзанае паперы. Пакутнае чаканне прысуду ў мінскай турме. І вось вязень пакідае сцены камяніцы. Яго чакае перасылка ў Вятку, дзе ворага народу Гарэцкаму прыйдзецца правесці доўгіх 5 год. Вятка сустракае негасцінна. Цяжка знайсці жыллё, заробак, працы па здольнасцях няма зусім. Засмучае адчуванне пастаяннага нагляду і вяртаецца ўсведамленне нявольнага становішча. У лістах да родных Гарэцкі стараецца не згадваць свае нягоды. Атрымліваецца не заўсёды. Ён спрабуе вярнуцца да літаратурнай працы. Я спрабую пісаць, але пісанне маё мне не дужа ўдаецца. Думаю кінуць гэта, што пішу, і ўзяцца за што другое. Можа, пойдзе лягчэй. Ці вярнулі ў партфель сямейную хроніку. Складаць сямейную або камароўскую хроніку пісьменнік пачаў яшчэ да свайго зняволення. Рукапісы былі канфіскаваны падчас арышту. Гарэцкі спадзяецца, што іх вернуць, і ён узновіць сваю працу. Урэшце дачакаўся. Хроніка аднаго сялянскага роду ад часоў прыгону да сучаснасці. Скласці такі летапіс нялёгка, нават пры тым, што удзельнікамі шмат якіх падзей быў сам аўтар, яго родны. Яшчэ цяжэй праз гісторыю асобнай сям'і ўзнавіць гісторыю беларускай вёскі, беларускага народа, стварыць разгорнутую карціну эпохі. Максіму Гарэцкаму гэта бліскуча ўдалося. Як будзеш мець час, Лёля, прышлі мне бандэроллю мае нататкі пра віленскіх камунараў. Можа, я іх тут апрацую да друку, а напішу па-руску і па-беларуску. Дзе-небудзь прымуць. Жонка пісьменніка высылае рукапісы віленскіх камунараў поштай, прывозіць іх асабіста. Перад Гарэцкім стаіць задача не проста скончыць твор, але і надрукаваць яго, пазнаёміць з ім чытачоў у Беларусі, а можа і не толькі ў Беларусі.
Праца над тэкстам камунараў скончана. Адзін асобнік гарэцкі пасылае ў Мінск, другі ў Маскву. Аўтар атрымлівае адказ толькі з Масквы. Лейт-кансультант Галаўліта Ілінскі раздае парады. Успомніце ўсе факты ў паслядоўнасці. Раскажыце, як было. Гарэцкі добра разумее падтэкст. Як было азначае як трэба, як патрабуюць абставіны. Як не здрадзіць сабе, і ў той жа час, як не нашкодзіць сабе. З багацькаўкі прыходзіць вестка пра смерць маці. Тэрмін зняволення скончыўся, але вяртацца ў Беларусь не стае смеласці. Сям'ёй не разлучаюць, але Гарэцкі лічыць, што для родных лепш разарваць сувязі з ім. Прапануе Леаніле Устінаўне падаць на развод. Але ж яна адмаўляецца. Цёмна ў яме глыбокай, цёмна. Толькі ўзор павучыны кладзецца на сэрца ярмом нязносным. Роўналежныя лініі, вечнасць. Яны перасечаны тут, гэта моц, што сэрца гартуе. Гэтая моц сэрцу майму не пад сілу, яно разарвецца. Пісаць не забараняюць, але напісанае не друкуюць. І ўсё ж, творчасць адзіны паратунак. Сімвал творчасці для Гарэцкага – выспа Патмос. Тое месца, дзе Іан Багаслоў даў свету сваю кнігу адкрыцця. Шукай свой човен залаты, едь на выспу Патмос. Даўно там не быў, духам аскудзеў. О, сонца светлае, прасветлае, абагрэй ты мяне. Далёкая выспа Патмос, там прытулак. Яны нібы пачынаюць пераклічку. Верны вучань Хрыста і апостал беларускага адраджэння. Аўтар кнігі адкрыцця вучыць не падавацца страху за сваё жыццё і не пакланяцца зверу. Не скарыўся дэманічным сілам і выдатны майстар слова Максім Гарэцкі, вялікі жыццялюб, які заўжды казаў праўду, нават стоячы перад тварам смерці. Браму скарбаў сваіх зачыняю, цану рэчам пазнаў, людзей да самых глыбінь уведаў, жыццём даражыць навучыўся, і да смерці сябе рыхтаваць я ўмею, каб прыняць яе меч хоць калі, і без пары, і без усякай патрэбы. Дык слава жыццю, слава і смерці.